служить готов. Серця сваё, можа кліча Бог цябе пазнаць. Калі так, то ідзі за ім і ніколі не пакідай. А можа, і цябе кліча Бог. Можа, і ты адчуваеш заклік ахвяраваць сваё жыццё, каб служыць Богу і людзям. Ахвотна адкажы, бо ў нашай краіне жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала. Не бойся, Божая ласка будзе заўсёды з табой. Дякую за прийняття уставу. Гэта таксама заслуга харызматычнай сутнасці нашай салезіянскай сям'і і праца шматлікіх выхаваўцаў, выкладчыкаў, настаяцеляў і сабратоў. Прашу вас і надалей падтрымліваць мяне як свайго сабрата малітвай і суправаджаць менавіта ёю маё новае служэнне. І мець заўсёды на ўвазе, што Магілёўшчына чакае вас. На сёння у нас усё.